Другое жыццё пустуючай нерухомасці. Віцебская вобласць вяртае ў гаспадарчы абарот усё больш аб'ектаў, якія не выкарыстоўваюцца. Шляхі для гэтага могуць быць розныя, а вынік новыя вытворчасці стварэння працоўных месцаў і навядзення парадку на зямлі. Распараджэнне дзяржаўнай маёмасцю ў паўночным рэгіёне абмеркавалі на рэспубліканскім семінары ў Бешанковіцкім раёне. Якія станоўчыя прыклады паказалі удзельнікам нарады, раскажа наш карэспандэнт Сергей Іскол. Калісьці на гэта месцы пуставалі майстэрні былога аграсервісу. Зараз тут інкубатар па вырошчванні куранят. Другое жыццё пустуючым памяшканням даў інвестар. На рэалізацыю праекта спатрэбілася 1,5 года. Правялі неабходныя камунікацыі, зрабілі рамонт, устанавілі сучаснае абсталяванне, стварылі новыя працоўныя месцы. Большее количество всех помещений мы строили за счет вовлечения вот этих объектов, которые были просто уже непригодны к дальнейшей эксплуатации. Пазітыўных прыкладаў вяртання ў гаспадарчы абарот маёмасці, якая не выкарыстоўваецца ў Бешанковіцкім раёне, нямала. Вытворчасць цукерак, лекавых прэпаратаў і харчовых араматызатараў. Інвестыцыйныя праекты рэалізавалі менавіта на пустуючых плошчах. Дарэчы, за апошнія гады ў паўночным рэгіёне ў гэтым накірунку праведзена каласальная работа. Мы практически в области проинвентаризировали все имущество, нашли резервы для вовлечения тех либо иных объектов. И если брать еще в 2018 году у нас в графике стояло чуть более 600 объектов, то сегодня это уже 1200. За этот год мы уже провели более 300 аукционов, 67 объектов приобрели. Инициатива «Один район, один проект» на 80% это как раз-таки связано с вовлечением неиспользуемого имущества в хозяйственный оборот. Мало где, в каких регионах, реализовывая проекты, мы строили объект с нуля. В основном это подбирались бывшие здания, которые ранее не использовались, они модернизировались, реконструировались, привлекались инвестиции на эти цели, устанавливалось оборудование, и таким образом мы приходили к реализации инициативы «Один район, один проект». Прыцягненне інвестыцый, стварэнне новых вытворчасцяў і канкурэнтнай прадукцыі. Кожны аспект у тэорыі і на практыцы абмеркавалі удзельнікі рэспубліканскага семінара. Віцебская вобласць – прыклад, як даваць новае жыццё маёмасці, што засталася без гаспадара. Удзельнікі сустрэчы абмяняліся вопытам і змаглі пераняць некаторыя механізмы работы для сваіх рэгіёнаў. Витебская область последние 3 года демонстрирует очень положительную динамику по вовлечению в хозяйственный оборот неиспользуемого государственного имущества. Открываются новые производства, объекты получают вторую жизнь, и наведение порядка, и один район, один проект. То есть мы видим, что когда-то неиспользуемые объекты становятся точками роста для районов. Поэтому именно положительный опыт Витебской области мы сегодня хотели бы изучить. Удзельнікі семінара працягнуць работу ў Лепельскім і Докшыцкім раёнах. Тэма актуальная. Вяртанне ў гаспадарчы абарот маёмасці, якая не выкарыстоўваецца, гэта рост эканамічных паказчыкаў не толькі рэгіёнаў, а і краіны ў цэлым. Сергей Іскол, Віктор Паўлаў. Навіны Бешанковічы.